czystych duchów w obliczu Pana, Tyś przenajświętsza, niepokalana, jak wśród kwiatów wonna lilia, jak wśród gwiazd zorza, zdrowaś Maryja, jak w pośród kwiatów wonna lilia, jak wśród gwiazd zorza, zdrowaś Maryja, Panno przeczysta, Panno bez mazy, broń nas od chorób, strzeż od zarazy. Niejako raju wonna lilia, oczyść powietrze, zdrowaś Maryja, i jako raju wonna lilia, oczyść powietrze, zdrowaś Maryja, Ty coś karmiła świata zbawienie. Daj pożywienie. Nie, Может, принеси себе семью книжечку, будешь петь с ней, там, со Штефаном. А? Новую? Не, не свои бабки, а вот такую. нас от głodu zdrowaś Maryja, niech brak żywności nas nie zabija, broń nas od głodu. 78 страничек. Owaś Maryja, Ty coś plakała Пятый. śmiercią syna, Пятый слух. łzy gorzkie, Matko jedyna, oddali śmiertelność, co lud zabija, broń nas od moru, zdrowaś Maryja, oddali śmiertelność, lud zabija, broń nas od ognia. Zdrowaś Maryja, Ty
лагодна чиха, дай нех спокой. Ой, наш отдыха, нех дух незгоды нас не разбия, бронь нас от войны, здороващ, Мария. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Узрадуюся у Пану, узвеселится душа моя у Богу моим, бо Ён опранув мене у шати збавлення, плащом справедливості ахинув мене, як невесту упригожив своими каштовностями. Гэтымі словамі антыфоны Новоход, дорогие браты и сестры, распачинаем переживать святую імшу ва ўрачыстасць беззаганнага зачацця Найсвятейшай Панны Марыі. Разважаем пра Маці Божую сёння і яе пакліканне. Яна не спазнала граху. Але можна сабе уявіць, як няпроста ёй было жыць у свеце, дзе людзі падманваюць адно аднаго, крадуць, жадаюць няшчасця. І перад імі яна была безабароннай. Даверым сёння наше жыццё беззаганнай, каб яна дапамагала нам у штодзённасці быць людзьмі не з гэтага свету. Падчас гэтай святой імшы малюся за ўсю нашу парафіяльную супольнасць, просячы добрага Бога аб благаслаўленні, патрэбных ласках, апецы Найсвятейшай Панны Марыі для ўсіх парафіян, а для памерлых з нашай супольнасці малюся аб ласцы жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. Каб годна ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашыя грахі і недасканаласці. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владарю небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми моління наше, який сидиш
лиш праворучайся, змилуйся над нами. бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Боже наш Ойче, Ти праз беззаганне зачаття Найсвятейшої Панни Марії подрихтовав годне місце пробивання для свого Сина, а праз будуче заслуги смерті Христа заховав її до всякого граху. Дякуючи її заступництву, дозволі нам прийти до Тебе з чистим серцем. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Буття. Калі ж Адам з'їв з дрэва, паклікаў пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, і схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і еў я». І сказаў пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табой і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слова Божие. Спевайте Пану новую песню. Спевайте Пану новую песню. Спевайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Йому допомогла його правиця, і його святое плечо. Спевайте Пану новую песню. Показав Пан своє збавлення, перед очима народов объявил свою справедливость, успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спевайте Пану новую песню. Убачили все межи земли избавление Бога нашего. Ускликайте Пану вся земля, радуйтесь, спевайте, играйте.
пявайте Пану новую песню. Читание послания святого апостола Павла до Эфесцаў. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, які благословил нас у Христе усяким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, каб мы были святыми и беззаганными перед Им у любови. Ён прадвызначыў нас для усынаўлення праз Езуса Христа, паводле упадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У ім мы сталі удзельнікамі, будучы прадвызначанымі адпаведна задуме таго, хто здзяйсняе ўсё паводле намеру волі сваёй, каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі на пахвалу Ягонай славы. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ти між жінками. Аллилуйя, аллилуйя, алілюя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час Бог послав анёла Габріеля ў горад Галілейскі, які називався Назарет, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзаф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Анёл, увайшоўшы да яе, сказаў: «Вітай, поўная ласкі, Пан з табою». Яна ж збянтэжылася ад словаў ягоных і разважала, што гэта за прывітанне. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку у Пана. Вось зачнеш ва ўлоні сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы сынам Найвышэйшага, і дасць яму Пан Бог трон Давіда, бацькі ягонага, і валадарыць будзе над домам Якуба вечна, і валадарства яго не будзе канца». А Марыя сказала анёлу: «Як станецца гэта, калі я мужа не ведаю?» Анёл сказаў ёй у адказ: «Дух Святы сыдзе на цябе, і моц Найвышэйшага ахіне цябе. Таму і народжанае святое будзе названа Сынам Божым. Вось і Эльжбета, сваячка твая, і яна зачала сына ў старасці сваёй, і ёсць ужо на 6-м месяцы тая, якую называлі бясплоднай, бо для Бога няма нічога немагчымага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Паважаныя браты і сёстры, сёння касцёл святкуе адну з самых пяшчотных, скажам, з такіх глыбінных таямніц нашай веры, урачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Гэта не толькі свята пра Божую Маці,
але і свята пра Божую ласку, пра пачатак нашага адкуплення. Паважанае Евангелие, якое мы толькі што пачулі, апісвае момант беззаганнага зачацця Езуса ва ўлоне Найсвяцейшай Панны Марыі. Але зместам сённяшняй урачыстасці з'яўляецца зусім іншая падзея, якая адбылася некалькімі гадамі раней. Святкуем сёння беззаганнае зачацце Марыі ва ўлоні святой Ганны. І нягледзячы на тое, што бацькі Марыі былі звычайнымі людзьмі, непазбаўленымі наступстваў першароднага граху, Бог захацеў, каб яны сталі бацькамі той, якая была выбрана ад пачатку і была захавана ад граху. Сёння мы чытаем Евангелие, якое апісвае добравешчанне, па-другому называем, бо ў ім ёсць словы арханёла Габрыэля, поўнае ласкі. Паважана, з грэчаскай мовы кахаритомене азначае перамененая ласкай. Паўната ласкі не пакідае месца для граху. Паважаная урачыстасць, якую мы перажываем сёння, гэта яшчэ адна магчымасць разам з Марыяй праслаўляць Бога, які учыніў ёй вялікія справы. Унікальны прывілей зачацця без плямы першароднага граху, які Марыя атрымала, дзякуючы сваёй будучай ролі Маці Божага Сына. З аднаго боку можа нас здзіўляць і захапляць, а з другога боку можа нам здавацца, што Марыя знаходзіцца далёка ад нашых рэалій свету грэшнікаў, слабых людзей, заплямленых першародным грахом, свету, які змагаецца са сваімі слабасцямі і заганамі. Але святасць Марыі – гэта не толькі адсутнасць грахоўнасці, колькі поўнае перапаўненне Божай ласкай. Гэта стан, якога Бог хоча таксама для кожнага з нас. Так, жыццё ў ласцы прыводзіць да адсутнасці граху. Але ў першую чаргу гаворка ідзе аб жыцці ў ласцы, а не аб скрупулёзным перакананні, каб не грашыць. Сённяшні дзень – гэта свята Божай ласкі. Марыя была выратавана унікальным чынам, не пасля таго, як пацярпела ад граху, але праз прадбачлівае выратаванне ад граху. Яна з'яўляецца першай і самай дасканалым плодам ахвяры Хрыста. І гэта нагадвае нам, што выратаванне – гэта чысты дар Божай любові. Нешта, што мы не можам заслужыць, але што мы можам з верай прыняць. Сённяшні дзень – гэта таксама свята надзеі для нас. Бо Марыя паказвае нам, што можа дасягнуць чалавек, які цалкам адкрыты для Бога і яго волі, які кажа «так» на ягоны заклік. Яна першая выратаваная з нас, і яе безгрэшнасць – гэта люстра і дапаможа нам ісці да яе Сына, Езуса Хрыста, які жыве і кіруе навекі. Амен. Вызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, Всяго бачнага і небачнага, у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны,
и на Третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо. Сядіть праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить судить живых и живых и померлых, померлых. и Его Его владарству не будет конца. Веру у Духа Святого, Пана и Животворцу, який зайца і сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, веру у один і святий католицький і апостольський костюл, Визнаю один і хрост для отпущення грехов, і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амен. Да Бога, який дав нам беззаганную Марию, як маці, праз її заступництво узнясем наші просьби. Молимся за паўсюдны касцёл, каб усе яго вернікі наследавалі цноты беззаганнай Божай Маці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу краіну, каб у ёй пашыраўся і паглыбляўся культ беззаганнай Панны Марыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за моладзь, каб, узіраючыся ў беззаганную дзеву, яна жыла ў чысціні і святасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, якія носяць пад сэрцам зачатае жыццё, каб беззаганная Марыя асабліва апекавалася імі. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молимся за нашу парафіяльную супольнасць, о патрэбных дарах і ласках, благаслаўленні для ўсёй парафіі, а для памерлых та душоў у вечнасць, аб жыццё вечна ў валадарстве нябесным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу літургічную супольнасць, каб мы, як Марыя, разважалі ў сэрцах над Божымі праўдамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Боже, дзякуем Табе за нашу беззаганную Маці і просім, выслухай нашыя пакорныя просьбы праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Да Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария, ты, Мати Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Всемагутны Боже, прыми збавенную ахвяру, якую мы Табе складаем у дзень урачыстасці беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Мы верым, што Твоёю ласкаю яна ўсё папярэджвае. Ты захаваў яе ад усялякага граху і просім Цябе, праз яе заступніцтва вызвалі нас ад усіх правінаў, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим Горо серце, узносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо.
Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі пагадзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты захаваў на свяцейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўніў яе ласкаю, каб учыніць яе годнаю маці для Твайго Сына. Пачаткам і вобразам касцёла, яго беззаганнай абранніцы, якая зяе незвычайным хараством. Марыя, найчысцейшая Панна, дала свету Сына нявіннае ягнё, якое знішчыла нашыя грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрошвае ласку для Твайго народа і з'яўляецца для яго узорам святасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Хосанна на вышынях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяром Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй,
со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Аминь. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое Твое владарство владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету. Благословленное, покликанное на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў до мяне, але скажи толькі слова, и будзе оздоровлена душа моя. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Ты хлеб помножил на пустыне Божа, каб мы ў шляху до неба силы мели. Ты манной стал вандровником голодным, для тых, что вечно быть с Тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный повсюдным костелом, бо так безмежно Ты полюбил нас, безмежно Ты полюбил нас. Жниво настало, радуются
люди, соспела нива, пахне свежим хлебом, хай алтаром земля вся наша буде, а хліб комуніяй тим, хто прагне неба. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костьолом, бо так безмежно ти полюбив нас, безмежно ти полюбив нас. Ты нас своими назовешь сябрами, коли мы зробим, что ты загадал нам, что ж без тебе вчинить мы можем, Пане, бо ты для нас життя і сподівання. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костьолом, бо так безмежно ти полюбив нас, безмежно ти полюбив нас. Пане добрий, як хліб, будь прославлений повсюдним костьолом, бо ти так безмежно ти полюбив нас, безмежно ти полюбив нас. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. О, Господи мой, стою пред Тобой, Ты молитву прими, мой голос почуй, от згуби ратуй, и надею пошли. Молимся. Пане наш Боже, нехай прийнятий нами сакрамент загоїть у нас рани, нанесені першородним грахом, від якого ти заховав на святейшую Панну Марію, праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякую велике усім за супольну молитву на сьогоднішній вечір, на спокійну ночь. З вірою прийміть Божє благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуем Пану Богу. До серця Панни і владарки с надеей моцной мы идем, коли беда наш свет спастигне, сюда мы мольбы принесем, с
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и заўсёды и навеки вечные. Амин. Святый Арханёле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною. Пастах злого духа, покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.